Што сніцца беларускім палям, рэкам і пушчам у студзені? Ці памятаюць яны скрозь звон марозу, звон зброі касінераў? Ці чуюць у галасах птушак галасы паўстанцаў 1863 года? Года, які прымусіў здрыгануцца неба, у якое ўзняліся шматлікія сцягі тых, хто не захацеў заставацца рабом у чужой дзяржаве. Цяжкі шоўк біўся ад ветра, як крылы птушкі, калі штандары падымаліся ўверх. Арол, пагоня, Арханёл Міхаіл узнясліся на харугвы атрадаў на Гарадзеншчыне, Меншчыне, Віцебшчыне. Яны мелі свае адрозненні, але за кожным ішлі тысячы чалавек. Харугвы падалі, але паўстанне не прыдушана, пакуль не знік апошні штандар. І як мінімум адзін ацалеў.